Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Добрый вечар, пахвалены Езус Христос, наши паважаныя радыёслухачы. Праграма «Госці ў студыі» вітае вас. І сёння ў нас ёсць, як вы здагадаліся, госці ў студыі. Госці ў студыі. Як мы тут бегалі, як мы тут размяркоўваліся, каго як мы прадставім, аб кім мы што скажам. Але ж вырашылі ўсё ж такі канцэнтравацца вакол адной асобы, якую мы упрыгожылі кветкамі. Кветкамі з людзей. Прадстаўляю вам нашых сённяшніх прыгажунь і гасцёў Вольгу Хілько. Вольга Хілько, гэта будзе наша цэнтральная фігура сёння для размовы. І гэта сёння ў нас аўтар і выканаўца вельмі прыгожых спеваў. А насамрэч яна лекарка, то бок у нас усё змяшалася. Побач з ёй таксама ёсць Ганна Артюкевіч. Ганна Артюкевіч сёння вырашыла адысці так крышачку такі ў правы бок са сваёй прыгожай скрыпкай, а яна нам будзе вельмі сёння прыгожыя такія замалёўкі музычныя рабіць, каб была не толькі самотная гітара, але гэта быў бы цэлы ансамбль. А таксама яшчэ ў нас ёсць фігура, яна не трапіла ў камеру, але ад яе ідзе жар. Яна ў нас сядзіць за шклом, гэта наш прадзюсар праекта. Мы ўсё-такі вырашылі, што мы скажам слова прадзюсар, нягледзячы на тое, што, канешне, яна ад гэтага слова так адмяжоўвалася. Спадарыня Ядзвіга Богданович, якая, дзякуючы намаганням якой, сёння Вольга Хілько мае вось такі прыгожы дыск. Вось такі прыгожы дыск, аб якім мы будзем весці гаворку. І ў гэтым дыске мы можам таксама паслухаць і скрыпку Ганны, і прыгожую гітару, і цудоўныя словы, а цяпер мы будзем разбірацца з імі па парадку. Вітаю вас, хвала Христу. Хвала навеки. Вам яшчэ страшна ці ўжо не? Не, уже спокойно. После такого прадстаўлення нас я зусім спокойна. Так, Вольга, ну будзем карацей глядзець у ваш бок. Заўжды, бо вось вырашылі так, па чарзе. Наступным разам мы Ганну засунем у мікрафон. Вольга, каліцеся, як гэта адбываецца, што лекар, які лечыць людзям вочы, а потым бярэ гітару, бярэ ручку, асадку паперу і штосьці піша, напрыклад, вершы, і потым кладзе іх на музыку. Што гэта такое? Як гэта ўсё змешалася ў доме Аблонскіх? Як я аднойчы адказала Ганне Артюкевіч, якая спыталася, як твои спевы пішуцца, я сказала, Дух Святы прыходзіць, просто трэба адкрыцца на яго. Гэта насамрэч такая справа цікавая, не ведаеш, калі прыйдзе натхненне, ці ў дарозе, ці побач з дзецьмі, ці калі твае дзеці крычаць і хочуць спаць, і не можаш іх супакоіць, гэта па-рознаму прыходзі, але адчуваю, што нешта трэба рабіць. Унясем яснасць. У гэтага лекара з гітарай і з асадкай і паперай для вершаў ёсць яшчэ дзеці, і іх не адзін. Колькі? Іх трое. Яніна, Андрейка і Майя. А колькі ім год? Яніна старэйшая, ёй 8 год, Андрэю будзе 6 у жніўні, і самая маленькая наша Майя. Яна крысцілась Майя Марыя, яна таксама побач з Марыяй заўсёды і са мной да Марыі ідзе. І з гітарай? І з гітары. Не, яна зараз апошнім разам дапамагала мне на дудкі. Але я з ёй не рэпетыравала, але яна добрая мае такое... Да, пачуцце слуху я есть добрае і рытму. Вольга, як так сталася, што нармальны лекар, скончыўшы 6-7, колькі там год трэба падрабоўць? 7 год у медычным універсітэце, раптам узяўся за гітару і пачаў вершы страчыць для спеваў. Гэта адбылося не раптам, гэта, наверное, пачалося з дзяцінства, бо моя маці выкладчык па класу гітары класічнай. Як яна дазволіла уступ у медычны універсітэт? Маці мне насамрэч давала такую волю, і за гэта ёй вялікі дзякуй, бо яна творчая натура, яна была ў клубе аўтарскіх спеваў таксама. Я таксама ў 15 год спрабавала сябе ў гэтай якасці. Я пісала свецкія такія спевы пра каханне, пра такое дзявоцтва. І яна мне не забараняла. Я была побач з ёй, і гэта творчая атмасфера, я напэўна, ёй праніквася. І потым, калі я прыйшла ў касцёл, прыйшла я не з дзяцінства, прыйшла ў 18 год, так асознана, першая моя камунія, споведь. І потым так ксёндз мяне папрасіў, я такая была ў касухі, нефармалка, такая у меня была, такое было не дзяцінства, але падрастковы ўзрост быў такі вельмі актыўны.
І ён папрасіў мяне пайграць на дзіцячай імшынай гітары. А вы ўжо да гэтага часу умелі, скончвалі музыкальную школу? Музычную школу я скончыла не па класу гітары, бо маці мне не дазволіла, сказала, там не трэба там вучыцца. Я паспрабавала займацца з ёй на гітары, але у нас не атрымалася. Я падумала, не, яшчэ і дома мама мяне будзе вучыць. Крыху я пайграла класікі, а потым я ўжо сама вучылася іграць акорды, такія спевы, тое, што падабалася. Ну, і крыху займалася на электрагітары таксама, так, для сябе, для душы. Фендер Стратакастер? Ну, амаль што. Ну, і вось, і так гэта пачалося 15 год таму назад, першы спеў я напісала, калі прыйшла ў касцёл, так. І потым быў вялікі перапынак, да, насамрэч, і вот так здарылася, што 2 гады таму назад я зноў узяла гітару, пасля вялікага перапынку. Ну, я ў касцёлах спявала, на імшах, на нейкіх такіх адарацыях, сустрэчах. А зараз ужо спяваю свае спевы. Ольга, а ваша сям'я, яна каталіцкая? Моя... Ці вы там такі адшчапенец? Так. За якой вы паходзіце? Да, мяне такая была актыўная каталічка, гэта бабуля Яніна. Я таксама дачку сваю Яніна назвала, бо гэта моя любімая бабуля была. І яна была веруючая вельмі, адзіная ў нашай сям'і. Тата каталік, мама праваслаўная, але ну, мы таксама дзеці, то есть у мяне ёсць яшчэ брат, былі ахрышчаны ў касцеле, но так здалася, што спадчына бабуліна у выглядзе веры прыйшла да мяне. І зараз я адзіны такі актыўны каталік у нашай сям'і. Заактыўны такі, і на імшах грае, і спевы Богу піша. Ну, гэта... За ўсіх аддувацца. Мне здаецца, ўжо крыху я спакайнейшая стала, бо Бог дае спакой, ён мне даў гэты творчы шлях, я самарэалізуюся праз гэты спевы, я вылечваюся таксама праз гэтыя спевы, і таму мне здаецца, што я стала спакайнейшая, бо я ўжо знайшла свой шлях, гэты шлях, якім я іду да Бога, праз гэтыя спевы. Праз гэтыя спевы. Першы спеў быў напісаны 15 гадоў таму. Як ён называўся? Гэты спеў называўся «Ты мой Господ». Чаму? Ну, гэта той час, калі я пазнала Бога, я адкрыла сваё сэрца для яго, і такі вельмі важны для мяне момант, з якога пачалося маё такое сапраўднае хрысціянскае станаўленне, так, як хрысціянкі. І, ну, гэта такі доўгі вельмі шлях, і таксама ён працягваецца. Таму магу яе заспяваць зараз. Так, да? Абавязкова. Мы цяпер, вось, пакуль Ганна будзе сваю скрыпку ў вертыкальнае становішча пераводзіць. А я яшчэ спытаюся, так. А можна вось пра гэты момант сустрэчы з Богам? Ну так, цікава вельмі. Цікавы. Ну, мне здаецца, што заўсёды Бог быў са мной, ён мяне заўсёды захоўваў ад розных такіх экстрэмальных сітуацый, бо я не была святой, как я скажу, не толькі святой, я была у такой тусоўкі нефармалаў, таксама слухала такі і Нірвану, Металіка, такія добрыя спевы, да, такая у нас была нефармальная тусоўка, рок-канцэрты, гэта таксама ёсць у маёй крыві, такое засталося, люблю рок добры і беларускі асабліва. І я шукала Бога, ён быў у маім сэрцы, не ведала, куды ісці, схадзіла ў праваслаўную царкву, нешта мне так не пайшло, пайшла далей, прыйшла да бабулі і гавару, што бабуля, я бы хацела бы, ну, пазнаць, як гэта, прымаць камунію, хачу свае грахі аддаць Богу, бо цяжка было на сэрцы, шукала сэнсу жыцця, і таму потым прыйшла к таму, што Бог ёсць сэнс. І потым падрыхтавалася сама да камуніі, бо бабуля сказала, ксёндз сказал у лынтупах, што калі унучка хоча, то хай сама прыходзі, а не бабуля за яе. Ну, я паехала на канікулах, летам хадзіла да яго на заняткі, і потым прымала камунію. І зноўкі у нас тут лынтупы так, узнікаюць. Гэта нейкая крыніца цудоўных дзяўчын, гэтыя лынтупы. І так, зварот да мужчынскай аўдыторыі слухачоў. Ведаеце, вельмі шмат прыгажонь у нас і разумніц з лынтупаў пайшло. Ну, бабуля моя адтуль, да, побач з лынтупамі, вёска Шудаўцы. І мы таксама хадзілі, я ўсё дзяцінства хадзіла ў лынтупы. Гэта мой першы касцёл. А мы ў ім былі на мінулым тыдні. Ну што, гітару? У студыю? Скрыпка нарыхтаваная?
Будзем слухаць першы спеў, першы твор у жыцці сапраўднага аўтара і сапраўднага выканаўца. Ты мой Господ, я чакала Цябе. Ты мой Боже, дай мне руки свои, открываю душу я свою, потому что Тебе я люблю. Открываю душу я свою, потому что Тебе я люблю. Наполняешь Ты сердце мое, отчуваю, як б'ється яно. Дякую, Боже, Тебе я п'ю, хвала найвищейшому. Дякую, Боже, Тебе я п'ю, хвала найвищейшому. Милый Єзу, дай мне ласку Твою, добрый Боже, все Тебе отдаю, бо одоришь любовью своей, володаришь Ты над небом и землей, бо одоришь любовью своей, володаришь Ты над небом и землей. Ой, як прыгожа! А яшчэ я вельмі раю вам усё ж такі глядзець відэа, а не толькі слухаць нас па радыё, бо атрымаеце таксама эстэтычнае задавальненне. Бо дзяўчаты сапраўды прыгожыя і вельмі прыгожыя. Ну што ж, яшчэ у мяне адразу ўзнікла пытанне. Думала аб тым, што нам, католікам, і хрысціянам увогуле ўсім, я ўпэўнена, вельмі пашчасціла. Бо калі мы прымаемся за напісанне твораў, спеваў, вершаў, нам вельмі проста знайсці тэму, аб якой пісаць. То бок нам значна лепей, чым усім астатнім людзям, бо думаю аб тым, што ну вось ходзіць такая дзяўчына і думаю, аб чым напісаць? Пра любоў да хлопца? Не, ўжо было. Пра расставанне з хлопцам таксама было ўжо. Ну пра што напісаць? Пра паветра, пра добрае надвор'е, пра што? А нам вельмі лёгка, так ці не? Конечно, можно открыть Библию на любой сторонце, и гэта тэма для того, каб праславіць Бога. Бо у Бібліі я от зараз, асабліва апошні год, знаходжу адказы на ўсе свае пытанні. Ну вот пасля пілігрымкі ў Буслаў, якой я шла пешую з Віцебску 7 дзён, я вельмі полюбіла Біблію, дзякуючы тым рэкалекцыям, якія там былі. І таксама не толькі Біблія, але само жыццё яно дае, Бог дае такую ласку, каб тое, што адбываецца ў сям'і, гэтыя адносіны паміж мужам, паміж да дзяцей, гэтая любоў, пяшчота, якой
якой можа не заўсёды хапае сілаў, каб выказаць словамі, але увечары, калі ты стомлены і дзеці просяць: «Мама, ну заспявай што-небудзь, ну заспявай», але гэтыя спевы ўжо все абрыдлі, ты думаеш, ну зараз будзем прыдумваць нешта новае. І мы таксама з дзецьмі разам выдумляем спевы, проста кожны нешта сваё спявае, там неяк прыдумваем рыфму, і таксама нараджаюцца спевы. Да, ёсць на дыскі і такія дзіцячыя, напэўна, спевы «Баю-бай», гэта любімы спеў дзетак. Таксама ляжалі, спявала. Я такая: «Так, пачакайце, мне трэба запісаць». Ну, яны чакалі. Я говорю: «Ну, все, засынайце без мяне». Чакалі і заснулі, да. Слухайце, ну вось мы чакаем, мы уже бачылі, што дзеці чакалі, заснулі, а потым два спева пад назвай «Мама», наступны «Страх». Мама со страхом побольш как-то так ужываюцца. Не, ну «Мама» гэта спеў да маёй маці. Гэта маё такое асаблівае перажыванне нашых адносінаў. І мне здаецца, што Бог праз гэтыя спевы мяне аздараўлівае. Ён проста дае нешта прабачаць, нешта заўважаць і ўзрастаць у гэтых адносінах да мужа, да маці. Мама гэта такой спеў любові да сваёй маці. Падзяка ёй за тое, што яна дала жыццё, дала ўсё гэта творчасць, нягледзячы на нейкія там дзіцячыя крыўды, якія раней былі, але Бог дае, каб гэта ўсё адышло. Гэта не важна. Сапраўды важна гэта любоў. І таксама як тое, што маці мая, яна не ходзіць ні да касцёла, ні да царквы, то для мяне гэта такі не тое, што боль, але такое пажаданне, чтоб мая маці, каб Марыя ёй дапамагала знайсці гэты шлях да Бога. Бо яна мне дапамагае, Марыя, гэтым шляхам ісці, як добрая маці. І я спадзяюся, што таксама маёй маці дапаможа адкрыць сэрца на Божую ласку. Цікава, як гэта адчуваць, калі ты дачка і ты верыш вельмі моцна ў Бога, а маці не. І так ты можаш сказаць, напрыклад, пры ёй, напрыклад, так шчыра памаліцца? Конечно. Я таксама, говорю, што мама, давай, можа, памолімся. Мама: не, потым, не зараз, не яшчэ. Але мы з дзецьмі молімся разам перад ежай. Яна так дзіўна на нас глядзіць, але мне здаецца, яна прывыкла. Спачатку для яе, калі я ў 18 год пашла ў касцёл і актыўна пачала ўдзельнічаць у жыцці касцёла, пілігрымкі розныя, яна спужалася, яна думала, што гэта нейкая секта. Так, яна вельмі перажывала, але зараз яна мне гаворыць, што я дзякую твайму Богу, твайму гаворыць, і дзякую касцёлу за тое, што ты знайшла сваё месца ў гэтым жыцці, і тваё служэнне там, і яно іншае, чым у маладых людзей, якія не могуць сябе знайсці. Яна рада, што яна за мяне спакойная, разам з Богам, разам з касцёлам і з усім, што адбываецца. Маё жыццё, яно насычана. Ну, не толькі радасцю, але усімі і іспытамі, але яны нас закаляюць. Гэта шлях проста. Трэба яго прыняць. Спеў «Страх», аб чым ён? Страх. Гэта такі цікавы спеў. Гэты спеў нарадзіўся падчас гэтай пандэміі на каранавірус. Так, гэта тэма, якая мяне хвалявала, што людзі баяцца смерці. Гэта страх пра тое, што людзі баяцца смерці, і аб чым яны задумаліся, калі пачалі знаходзіцца сваімі блізкімі побач, аб тым, што мы шукаем не там, мы шукаем недзе ў свеце, у нейкіх задавальненнях, дзе заўгодна, але мы не просім дапамогі ў Бога. Гэта тое, да чаго нас гэты вірус звярнуў нашу ўвагу, да нашых сапраўдных каштоўнасцях. Што застанецца пасля нас, да? Дзеля чаго мы жывем? Гэта песня пра тое, што мы баімся смерці, і там ёсць адказ, што рабіць трэба. Слухайце, это такі спойлер, нават захацелася паслухаць. Хочаце паслухаць? Так, конечно, пра страх кожны хоча паслухаць. Ну, добра. Зараз я заспяваю. Такі прызыў, да. Трэба было напісаць, што COVID-19, да? Страх ахінае душу, мы боимся смерти. Цемра поглинає людей, мы слабые твои дети. Мы шукаем только не там,
суцяшэння і паратунку. Страцілі мы веру сваю і не можем знайсці прытулку. Мы шукаем толькі не там суцяшэння і паратунку. Страцілі мы веру сваю і не можем знайсці прытулку. Таму што свет гэты не насыціць нас ніколі, не навучыць нас дабрыні, не навучыць нас дабрыні і служэнню любові. Бо умеючы толькі браць, мы не ведаем меры. Прабачце, трэба заново Даслушаць, трэба даслушаць. Бо умеючы толькі браць, мы не ведаем меры. Толькі Бог можа ўратаваць, даць нам моцную веру. Бо умеючы толькі браць, мы не ведаем меры. Толькі Бог можа ўратаваць, даць нам моцную веру. Калі ўверуем у Яго збаўленне, Ён ачысціць ад страху нас, дасць нам суцяшэнне. Ён навучыць любові нас, супакоем адорыць, каб з надзеяй і верай Яго волю нам споўніць. Ён навучыць любові нас, супакоем адорыць, каб з надзеяй і верай Яго волю нам споўніць. Вольга, ведаеце, вашы спевы хочацца слухаць, каб даведацца аб тым, што было далей. Там шмат словаў. Гэта сапраўды, я думала, вось так, калі там чалавек піша песні, так прадстаўляеш сябе, што штосьці такое куплет, прыпеў, і там будзе больш штосьці простое. А там сложнае, складанае. Гэта тое, чым хацелася падзяліцца, тое, што мяне ўнутры турбавала, пра гэты страх, што таксама кожнага ахінаў гэты страх, што трэба ў масках там. Я таксама і як лекар працую, так з гэтым усім, то за сям'ю, ты пра гэта думаў, наколькі гэты страх павінен табой валодаць. Ці можа гэта Езус усё забраць, калі ты яму гэта ўсё даверыш. Гэта як выйсце для людзей. Мы насамрэч так пагрузіліся ў гэты страх захварэць. Мне здаецца, што больш хварэюць, таму што ў гэта веруць, ці проста баяцца. Перад пачаткам перадачы мы з вами размаўлялі, і вы сказалі, што першую сваю песню вы напісалі 15 год таму, гэта была тая, якую мы пачулі ўжо. А ўсе астатнія вось літаральна за апошні год, так ці не? Так, гэтыя астатнія, амаль усе спевы былі напісаны. Першая пачалася ў кастрычніку, 15 кастрычніка. Памятаю гэты дзень, гэта былі нашы рэкалекцыі ва Ўселюбе. Гэта такая вёсачка пад Навагрудкам таксама. Там ёсць цудоўная Божая маці новага жыцця. І для мяне гэта як такі дом, як беларускае Меджугор'е, дзе я сапраўды адчуваю еднасць з Марыяй, яе дапамогу. У нас быў акт прысвячэння. Мы аднаўлялі свае абяцанні, я ўжо прысвячала сябе
Марыі. Вельмі страшна было, але я бачу плады, што трэба прысвячаць, не гледзячы на тое, упэўнены ты, зможаш ты ўсё выканаць гэтыя абяцанні, але калі абяцаеш, што Бог дае сілы выканаць. І першы спеў нарадзіўся, калі мы ўжо збіраліся з'язджаць. Я проста пашла гуляць у парку, і мне неяк так было радасна на душы, так вот мне дзякавала Марыі за гэты напаўненне, за гэту еднасць, за спакой. І так нарадзілася гэта песня. Я звярнулася, запісала акорды. Там усяго 4 стракі, такая невялікая песня да Марыі, такі давер да Марыі. Так, як яна называецца? Яна называецца «Твая маці». Ага. Так, Да. а пасля пачалося. Пасля пачалося, да, не магла я застанавіцца. Вы не адбіваясь там ад слова ідуць, а вы так Не, ну просто нечым запісаць. прыйшла такая радасць, што гэты спеў нарадзіўся, я падзялілася з сябрамі, якія мяне падтрымлівалі, і яны сказалі: да, супер. І першую чаргу мяне Света Герасімовіч падтрымлівала. Зараз яна Герасімовіч, якая таксама спявае. І яна сказала: да, супер, Воля, пішы. І гэта я пішы, і я на наступны дзень яшчэ спеў, і потым яшчэ она говорит: як ты гэта так быстро робіш? Я говорю: я не ведаю, я просто записываю, пакуль ідзе. Думаю, можа, больш не пайдзе. А што за слова ў гэтым спеве? Ну там ёсць, што давяраю табе, Бог мой, твая маці мяне вядзе, напаўняе любоўю і добром, супакой у сэрцы дае. Яна такая каротенькая, але такі поўны давер да Божай маці. Хочаце заслухаць? Ганна, скрипка там ёсць? Могу сыграть. А давайте. Она маленькая, да, мы круху паспяваем. Мы ж на радыё Марыя, нам трэба спевы пра Марыю. Пра Марыю, так, да. Ага. Давяраю табе, Бог мой, твая маці мяне вядзе, напаўняе любоўю і добром, супакой у сэрцы дае. Напаўняе любоўю і добром, супакой у сэрцы дае. Давяраю табе, Бог мой, твая маці мяне вядзе, напаўняе любоўю і добром, супакой у сэрцы дае. Напаўняе любоўю і добром, супакой у сэрцы дае. Такі невялікі спеў, да. Ух, а ведаеце, на дыске, насамрэч, 21 спеў. І я ўпэўнена, што кожны з гэтых спеваў вам душу вывернець і скруціць потым ізноўкі. Таму раю заўважыць гэты дыск і яго паслухаць. А вы яшчэ сказалі пра Меджугор'ю, і было параўнанне такое. Так. Былі там? Так, была там 2 разы. Першы раз, ой, я ўжо запамятала колькі, напэўна, так, 2 гады таму назад. 2018 весна. Да? 2018 год мне тут Ганна падказвае, бо былі там разам, там пазнаёміліся, і Меджугор'е, яно такі моя першая пілігрымка пасля вялікага перапынку, бо 5 лет дэкрэтнага дэкрэта яны сталіся. Я ўжо сумавала вельмі па гэтым пілігрымкам і не ведала, як туды траплю, ўжо гаварыла пра гэта. Я згадзілася, бо отец Віталь Сапега, мой духоўны кіраўнік, сказал, что я туда еду, я не ведала, что такое за место. Он сказал, там объявляется Божья Матерь. Добро, мне
неважна куды ехаць, але я згодна з вами хоць куды. Ну я вельмі стамілася за 3 маленькіх дзяцей, мне кудысьці хацелася вырасці. Запішыце мяне, я еду. Але потым Можна было паехаць на захад горада Мінску. Не, мне хацелася падалей ад сям'і. Я сказала, што я паеду адна. У мяне была маленькая дачка, год і 10 ёй было, я яшчэ ее карміла малаком, і я думала, так, я все, спыню кармленне і паеду адна, адпачну ад усіх турбот і хлапот, бо стамілася ад усіх абавязкаў. Ну, бліжэй я адчула, што я не магу яе заставіць, і я сказала, што я, напэўна, не паеду. Але сказалі, не, а у яе ёсць віза? Я говорю, ну ёсць. Она говорит, так бяры яе з сабой. Я говорю, не, куды я? Так мы паехалі з ёй дваіх. І увесь аўтобус быў такі шакіраваны. У 5 раніцы, калі я прыехала з каляскай, з дзіцём, яшчэ я карміла, але гэта была благаслаўлёная пілігрымка, бо на харвацкам Марыя гэта Майко, і яна у нас была Майка Божья. Яе Майя завуць, яна была Майка Божья. І гэта быў самы лепшы мой хто там побач сядзіць, не спадарожнік, як сказаць, сусед, мой лепшы сусед, да, па аўтобусу, бо яна маўчала, яшчэ нічога не гаварыла, паела і спала, і добра вельмі было. Весь аўтобус мужчыны цягалі яе, насілі, дапамагалі. Мне было вельмі лёгка, я вельмі рада. Я ўжо у паездцы узнала, што такое Меджугор'е, куды мы едзем, навошта мы туды едзем. Але я не трапіла на гару аб'яўлення, на гару крыжоў. Нет, на гару аб'яўленняў не трапіла, бо яна захварэла, была вялікая тэмпература. Таксама прыгоды былі мне. Ксёндз забараніў ісці. Я говорю, а навошта я туды ехала? Я яе занясу да Мары, яна аздаровіцца. Але ён сказаў, не, ты маці, сядзі тут. Ну, я сказала, добра, Марыя. Я прыехала, тебе прывезла сваю дачку, аздаравею, но я вярнуся яшчэ, бо я не прыйшла на месца твайго аб'яўлення, не ўбачыла сваімі вачамі ўсё гэта. Але на наступны год мы прыехалі ўсёй сям'ёй, я малілася об этом. Я сказала, Марыя, я прыехала з Майяй, але я мару аб тым, каб мы ўсе разам прыехалі. Гэта было таксама вельмі... Гэтага не павінна было быць, як мне здавалася, бо ўсе адмовіліся, гэта было вельмі дорага, і, вельмі шмат прычынаў, але мы паехалі ўсе разам. І муж, які сказаў, што нет, конечно, я не поеду, что мне там рабіць? Але мы былі усе там разам у тым годзе. Да, і я привезла и сказала, Мария, я тебе привезла их, рабі з імі што хочаш, я не ведаю, што мне далі. Так. І што было? Зрабіла яна, што хацела? Так, дзеці вельмі былі радасны, гэта таксама была вельмі цудоўная пілігрымка. Было маё спатканне з Маці Божай, бо я трапіла на эту гару, у нас была вялікая група, але мы прыйшлі, нас там шмат, жарка, там 5 хвілін, потым нейкая сустрэча, я думаю, не, Мары, не так я спадзявалася з табой сустрэцца, гэта не тое. І я потым прыйшла у номер, дзе мы у гатэлі начавалі, легла, не магу, прачнулася, напэўна, 5 гадзін раніцы, і не магу заснуць. І адчуваю, трэба маліцца, узяла ружанец, гляджу, уже і раніца пачынаецца. Я недоўга думаю, а мы жылі каля гэтай гары, на якой аб'яўляўся Божа Маці. Я недоўга думаю, адна драпанула з гэтага гатэлю з ружанцам, паляцела да гары. Думаю, не, мужа не буду гаварыць, бо ён мяне проста не пусціць. Я не ведаю, што мяне туды панясло, але я адчуваю, што Марыя мяне звала. Я ляцела туды, бяжала, нікога не было. Я адна падымалася па гэтай гары. Я прыйшла і якраз зыходзіла сонца. Яно так мяне грэла, і сапраўдная шчырая малітва была. Я малілася, я плакала, як да роднай маці. Я говорю, все, Марыя, все, я сустрэлася з табой. Я адчувала, як яна мяне напаўняла, як яна чакала мяне, каб я ўсё гэта аддала. Таму я мару, што яшчэ я паеду са сваёй маці, са сваім братам, якім таксама патрэбна Марыя вельмі. Як гэта патлумачыць, вось, не ведаю, так людзям, якія не знаёмы з Мары, не знаёмы з нашым стаўленнем да яе, вось патлумачыць, што ў мяне ёсць маці і ёсць маці. Гэта вельмі складана. Я, насамрэч, 2 гады таму назад не адчувала гэтай такой падтрымкі Мары. Мяне здзівіла, як там Марыя табе дапаможа прыйсці хутчэй да Бога. Я думаю, Бог – гэта асноўная фігура. І вот я так думала, але калі я ёй даверылася, яна як маці, як жанчына вучыць мяне, потому што ў мяне свае ёсць складанасці як маці, да? Яна мяне, я вучуся яе
пакоры, ціхасці. Бо я такая громкая, шумная, энергічная, і мне здаецца, маім домашнім не хапае гэтага супакоя, і мне вельмі хочацца, говорю, Марыя, ну я хачу быць такая, як ты. Ну я не магу, ну я такая, якой мяне Бог стварыў. Ну, але яна дапамагае. Малітвай, ружанец, вельмі полюбіла ружанец. Таксама вось была гэта пампейская наведна моя першая ў жыцці. Вот, пасля, вот, падчас запісу. Мне здаецца, што гэта яна ўсё арганізавала, бо пасля усе люба песні паліліся, і мне хацелася імі дзяліцца. Але я записывала дома на дыктафон, да, і пасылала там на кухню ў 2 часы уначы. Я говорю, ну паслухайце, ну як, ну што там? Ну, перапісала 5-10 разоў. Ну, гук такі. Але мне сказалі, што ну гэта ну выкласці некуды ў групу, ну неяк не так, ну домашні спеў. Ну і дзяўчыны мне говорять, ну трэба запісаць. Я говорю, ну што тут записваць? Ну як я? Я спрабавала сама нешта зрабіць, але я сказала, не, Марыя, мяне нічога не атрымліваецца, ты мне дапамажы. Яна мне адразу дапамагла. Я так подумала, вы гэта адразу Марыі дасылалі паслухаць. Да, яна мне дапамагала гэта пісаць. Я думаю, што да, гэта такі падарунак яе. Я веру, што гэта яе падарунак за мой давер. Бо я же, калі гавару прысягу, што Марыя, возьми усе мае таленты, усё, што я маю, усё, што мае здольнасці, і занясі іх да Бога. Возьми тое, што ў мяне ёсць. Я хачу служыць Богу. Гэта прыйшло адчуванне, што я хачу быць не толькі атрымліваць, бо я так заўсёды ўсё жыццё жыла. Мне павінны, мне трэбы, я хачу, я павінна быць у цэнтры. Ну, у цэнтры. Нет, я зараз так не хачу. Я хачу гэта аддаваць, тое, што мне дае Бог. Вот у меня есть такая песня, што хачу быць нябачнай для ўсіх, хачу, каб просто Бог праз мяне прамаўляў, да. Глядзім, трек нумар які мы цяпер будзем слухаць? Пра гэта, да. Ну давайте, узнялі ж тэму. Ну, гэта ж любоў твая. Ну давайте. Гэта любоў твая, да. Гэты спеў нарадзіўся 1 студзеня, пасля Новага року, так, на свята Божай Маці, і ён таксама пасля ўселюба, пасля рэкалекцыі. Так. Ой, наравуся сёння. Але хачу адзначыць, што гэты спеў мы ў студыі запісалі, Ядвіга мне дапамагала. Гэта быў экспромт поўны, бо там другі музыкант мне падыграў на гітары, даў мне такі свабоду, каб я спявала. Так мне падчас запісу прыходзілася і іграць, і спяваць, і павінна была і зыграць добра, і заспяваць добра. А тут ён узяў гітару, говорит, давай я падыграю. А я давай я падпаю. І мы разам гэту песню спелі, яна на дыскі такая, мне здаецца, іншая. Зараз я ее заспяваю. Таксама сур'ёзна будзеце плакаць. Я, можа, дзеля гэтага сюды і прыйшла. Паплакаць? Паслухаць, так. Так, прабачайце. Прыемнае шуршанне старонак. Да, прабачайце, бо не паспела ўсё. А я ўпэўнена, нашым слухачам таксама прыемна паслухаць, як гартаюцца старонкі ў спеўнічку. Да, гэта спеўнік таксама выпусцілі да дыску. Там спевы з акордамі можна... Усё ў них ёсць. Або ўсім паклапацілася Ядвіга Богданович, я так разумею. Я думаю, што паклапаціўся Бог, а Ядвіга, да, дапамагае. Ну тут же хтосьці павінен быў паклапаціцца на зямлі. Да, спеўнікі дапамагала Святлана Герасімович. Яна займалася поўнасцю дызайнам, і мне гартала гэтыя старонкі, ўсё прыгожа рабіла. Клас. Прамовіш да мяне, калі няважнае знікне, ты будзеш ува мне, калі з пакораю ціхай я буду праслаўляць сваёй сям'і і ў дзецях Цябе я заўважаць. Слова тваё прамаўляе да мяне, любоў твая бясконцая, сэрца тваё промень міласэрнасці,
для свету і сябе, тады ў спакоі і цішы дакранешся ты мяне, слова тваё прамаўляе да мяне, любоў твая бясконцая, сердце твое промень милосердности, кровь твоя зброя моцная, слово твое, тело твое, любовь твоя, кровь твоя, слово твое, тело твое, любовь твоя, и страху нема. Все можа любовь твоя, любовь твоя. Ось такий спів. Ой. Так, трэба штосьці, я не ведаю, зрабіць такой джуджин і неяк так сабрацца. Нейкія сур'ёзныя вы спевы просіце мяне спяваць, бо ёсць, ну, гэта наконец. Ёсць полька. Полькі няма. Волька. Няма. Вольга, Да. я так зразумела, што за цягам вось гэтых 15 год ад моманту, калі вы прыйшлі ўпершыню ў касцёл да цяперашняга часу, шмат чаго змянілася. Калі б была магчымасць цяпер даслаць у мінулае сабе самой ліст, штосьці важнае там, што напісалі бы? Ну, мяне так за гэты час прыйшла я прыйшла да такога выніку, што калі ты абяцаеш Богу, то трэба трымацца свайго абяцання, бо Бог цябе за гэта ўзнагародзіць. Я пра тое, калі мы пра грахі, я ўсё пра тое, што калі хочацца табе ў маладосці і там, і сям, ну, мяне гэты з Бібліі вельмі словы кранаць, што немагчыма служыць двум гаспадам, і Богу, і мамоні. Бо у той час я прыйшла да Бога, але я хадзіла на рок-канцэрты, тусавалася з байкерамі, і мне казалось нічога страшнага, што я і там крыху, я же веруючая, я трымаюся рамак, але ўсё роўна гэта асяроддзе, яно украдае ў цябе Бога, яно забірае гэтай радасці, гэтай неяк спакою, бо ты турбуешся, а што там пра цябе падумаюць. Але зараз гэта ўсё не важна. Я адчуваю, што проста патрэбна быць верным Богу. І ён цябе за гэта ўзнагародзіць, бо ў маім жыцці так было. Бог мне паслаў цудоўнага мужа за мае абяцанні яму і за тыя складанасці, якія там прыйшло, гэта ўж тэма іншага інтэрв'ю, але ён мяне ўзнагародзіў, і я за гэта яму вельмі удзячная, бо ён падарыў мне дзяцей. Ён цалкам змяніў маё жыццё. Так, раз і ўсё. Я прасіла, каб ён змяніў, але ён сваім такім чынам, бо я думала, што я буду хірургам, я не думала быць офтальмолагам, я хацела быць хірургам такім, добра там рабіць аперацыі, такую кар'еру зрабіць, але Бог змяніў. Па-іншаму, ён мяне накіраваў у сям'ю. Тое, што я сябе ў чым не ўяўляла ўвогуле, што гэта 3 дзетак будзе. Я думаю, ну, можа, 1, ну, як там будзе? Я і замуж не збіралася. Мне добра было самой адной, але Бог праз маю сям'ю, ён паслаў мне маю сям'ю як ангелаў. А муж, не ведаю, як Юзеф, якога Бог да Марыі паслаў, і ён таксама так апякуецца. І я спадзяюся, што таксама ён прыйдзе шчыра да Бога, бо ён яшчэ так супраціўляецца, але я не застаўляю. Да. Малюся за яго. А у мяне тут якраз такі спеў ёсць. Нумар 13. Любімаму мужу. Ой, ну вы тут закранаеце такія, не рыхтавала гэтыя спевы. Не, ну а што, вось нашы слухачы, можа, таксама хочуць з гэтым пазнаёміцца. Тэма добрая, страх добрая тэма, любоў добрая тэма. Давайте яе раскрываць. Добра, да. Гэта так, як гімн таксама да сужэнцаў, што наколькі б цяжка не было ў жыцці, але
мы давалі Богу гэтае абяцанне, і Бог нас умацуе, калі мы будзем разам з ім ісці. Гэтай праўды яшчэ мне для ўсіх не адкрыць, бо так доўга хавала яе. Толькі ведаеш ты, што спаткала цябе, каб сім сэрцам сваім полюбіць. Толькі ведаеш ты, што спаткала цябе, каб сім сэрцам сваім полюбіць. Мы з'яднаны з табой назаўсёды. Бог нам даў бласлаўленне сваё. Калі помнім свае абяцанні, Ён адновіць умацуе ўсё. Калі помнім свае абяцанні, Ён адновіць умацуе ўсё. Нам ісці з табой разам далёка. За руку мы трымаем дзяцей. І з павагай, любоўю і верай мы адважна крочым далей. І з павагай, любоўю і верай мы адважна крочым далей. Мы з'яднаны з табой назаўсёды. Бог нам даў бласлаўленне сваё. Калі помнім свае абяцанні, Ён адновіць умацуе ўсё. Калі помнім свае абяцанні, Ён адновіць умацуе ўсё. Вось так, Женя, гэта для цябе. Ён якраз толькі што пытаўся да мяне патэлефанаваць. Як адчуваў, што буду спяваць да яго. Чаму не адказала? Ну, бо тут Божая справа трэба. Да. Ну што ж, Божая справа, час бяжыць, як гэта ўсё ўмясціць у наш фармат 50 хвілін на размову, я нават і не ведаю. Але ж я ведаю дакладна, што праграма «Дотык Божай міласэрнасці» у нас аддыхае цяпер. Бо вось гэтую «Дотык Божай міласэрнасці» праграму сведчанняў мы ўклеілі ў наш фармат сённяшняй госці ў студыі, бо дзяўчына сапраўды з'яўляецца сама дзейсным сведчаннем таго, што Бог пануе над намі і Марыя нас вядзе. Я не ведаю інакш, як гэта можна яшчэ акрэсліць. У мяне мурашкі па скоры. Вольга, дзякую вам шчыра за тое, што прыйшлі за вось гэты 21 спеў. На жаль, мы, канешне, усе цяпер не паслухалі, а да кожнага, я так бачу, і тлумачэнне прыкладаецца. Гэты спеў падказвае нам Марына Сабалеўская. Ўжо ёсць у нас на радыё, і яны будуць гучаць у нашым плейлісце. А дзе можна гэты дыск набыць там? Ну, калі хто цікавіцца. Я ўпэўнена, што шмат хто зацікавіцца такімі добрымі і сапраўднымі спевамі. Ну, паслухаць дыскі я ёсць у Кантакце, ёсць Так. у Фейсбуку. Так. Можна проста увесці Вольга Хілько. Ну, я там
па-расійску запісана яшчэ Ольга Хілько, але таксама на Ютубе ўжо ёсць гэты плейліст Вольга Хілько, пішаце ў гугле, ён вам знойдзе мяне. Дыскі набыць, ну пішыце ў кантакце, бо дыскі пакуль у мяне. Мы, да, але будзем спрабаваць іх таксама у касцёл адносіць, каб людзі маглі іх набыць. У Красным касцеле ёсць, мы там пару штук занеслі. Але, да, пакуль вот пасля гэтай прэзентацыі можна несці, можа, спатрэбіцца. І хочацца адразу дадаць, што калі музыку не выкладаюць толькі на YouTube і ВКонтакте, а пішуць на дыск, значыцца, гэта камусьці патрэбнае. Таму, калі ласка, цікаўцеся. Так, да. Так, ну што яшчэ? Яшчэ слова падзякі тут у нас напрыканцы праграмы заўжды гучаць. Да, асаблівую падзяку я хачу выказаць, канешне, Богу і Марыі за тое, што яны далі гэты талент, і яны далі адвагі ісці за гэтым прызывам. Тое, што я набралася смеласці, бо гэта было страшна, неўпэўнена. Я таксама так іду неўпэўненымі крокамі, але я іду, бо я ведаю, куды ісці. Я ведаю, што я ўжо гавару, што Марыя, так, я не прафесійны музыка, да, не прафесійны спявак, але я раблю тое, што магу. А астатняе рабі ты, ну, каму патрэбны такія спевы, ён іх знойдзе, і ты сама іх данясеш да таго, каму ім патрэбны. Таму дзякую таксама дзяўчынам маім, Гані Арцюкевіч, Вольгі Хайковіч, Святлане Гарасьмош, якія ад пачатку мяне падтрымлівалі, якія гаварылі, што гэта трэба запісаць, і якія мяне пазнаёмілі з Ядвігай Богданович. Гэта мой таксама такі добры сябар стаў, сяброўка, такая родная душа, творчая душа, гэта тое, чаго мне не хапала. Я магу пераймаць яе вопыт, і яна з ім дзеліцца, не зажимае, как гавораць. Яна дапамагае ва ўсіх арганізацыйных пытаннях, таксама вот і гэта служэнне творчае, Сон of Fire, якім яна ёсць. Ім таксама дзякую усім, хто дапамагаў і рэдактавалі тэксты. Ядвіга тут і з дыскамі памагала, і са студыю шукала, бо я не ведала, куды бегчы, дзе што шукаць. Але яна ўсё знайшла, і гэта ўсё за тыдзень у нас арганізавалася. Яна, будзеш пісацца? Добра, а колькі, што? Я говорю, буду, але няма гітары. Ну ўсё, і за дзень да запісу я паехала ў Віцебск за гітарай, бо гітара гэта маміна, яна на ёй працуе, забрала ў мамы усе гітары за лета і паехала. Адна у цягніку ехала, каранавірус, усе баяліся, а я така з двумя гітарамі. І добра, і так пачалі. Можа, не ўпэўнена, як ёсць гэта пачатак, але я адчуваю, што я павінна імі дзяліцца. Дзякую таксама маёй маці, маім бацькам за тое, што нарадзілі мяне, за тое, што далі маці дала шмат гэта творчасць, за мужу, які таксама у нейкіх складаных сітуацыях ён мой матыватар, бо я потым сажуся і думаю, так, што не так, божа, ну дай адказ. І гэтыя адказы прыходзяць да мяне ў спевах. Гэта я, у гэтых спевах гэта мае перажыванні, гэта мае раставанні з блізкімі людзьмі, гэта мае пачуцці, гэта тая пяшчота, якую я, можа, не магу выказаць сваім дзецям, калі крычу і злуюся, але мне так хочацца, каб яны чулі іншае, што я іх люблю. Гэта тое, што мне хочацца, каб яны адчувалі. Думаю, а мала ли, як тут з каранавірусам? Можа памру, так трэба хоць нешта пасля сябе заставіць. І хачу сказаць, толькі мы запісалі апошнюю песню, і мы ўсе захварэлі на каранавірус. Мы ўсе перабалелі уже ўсё, да, у шпіталі пабылі, але дзякуй Богу. Зато я у шпіталі, да, усе арганізацыйныя вопросы закрыла, якія я б дома не вырашыла з больнымі дзецьмі. Дзякуй Богу, да. Я не ведаю, я спадзяюся, што ўсім сказала падзяку. Усім дзякуй, да. Дзякуй, хто. І, да. Ну, дзякуй і вам, Вольга, дзякуй шчыра за такую цудоўную размову, за тое, што можна было паплакаць у рэшце рэшт. Так гэтага ў жыцці не хапае. Ну і напрыканцы паслухаем яшчэ адзін спеў. Граць і спяваць будзе Вольга Хілько, на скрыпкі будзе граць Ганна Арцюковіч, а носам будзеш моргаць Найдовіч Евгенія. Калі ласка, запрашаем паслухаць. Гэта апошні спеў такі, як прызыў, як такая пазітыўная кропка. Ён называецца «Хто мы?». Як запісалі, ну, Аня падказвае, запісалі так, што мы ішлі з Андрейкай, з маім з басейна, крочылі, і мы ідзем, хто мы, а мой Андрей говорит, мы дзеці, я говорю, Бога, ну так і песня нарадзілася. Яна такая пад крокі, а яна такая пілігрымковая, і я спадзяюся, што мы будзем у пілігрымках яе спяваць, бо мы будзем ісці да Бога разам з Марыяй. І адказ такі, хто мы ўсе дзеці Бога, таму ён нас любіць. Амен. Амен, да. Амен. Мы дети Бога, хто ми, ми дети
дзеці Яго. Хто ми? Хто ми? Ми дзеці Бога. Хто ми? Хто ми? Ми дзеці Яго. Праслаўляем Пана Бога, руки ўзносім у хвале, заспяваем Яму разам, бо мы дзеці Бога усе. Хто мы? Хто мы? Мы дзеці Бога. Хто мы? Хто мы? Мы дзеці Яго. Гей, хто мы? Хто мы? Мы дзеці Бога. Хто мы? Хто мы? Мы дзеці Яго. Хто мы? Хто мы? Хто мы? Хто мы? Мы дзеці Яго. Гості ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.